У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Пачаўся звычайны перыяд, што бачна па колеру шат літургічных. Але гэта хвіліна кожнага нашага жыцця ёсць незвычайная, калі мы разам з Богам жывем і імкнемся да святасці, калі прыходзім да Яго і просім сапраўды, каб кожны з нас жыў у любові і супакоі. А гэтую святую імшу ахвярую за Эльвіру, просячы аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках, здароўя ў дзень нараджэння. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе для вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты кіруеш небам і зямлёю. Выслухай ласкава просьбы Твайго народа і адары нашы часы супакоем. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Кажы, Пане, бо слухае слуга Твой. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні Самуэль спаў у святыні Пана, дзе знаходзіўся каўчэг запавету. І паклікаў Пан Самуэля, а той адказаў: «Вось я». І пабег да Элія і сказаў: «Вось я, ты мяне клікаў». Элі адказаў: «Я не клікаў цябе, вярніся і спі». Ён пайшоў і лёг, але Пан паклікаў зноў: «Самуэль». Устаў Самуэль і пайшоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Той адказаў: «Я не клікаў цябе, сыне, вярніся і спі». Самуэль яшчэ не пазнаў Пана, і слова Пана яшчэ не адкрылася яму. Тады Пан паўтарыў трэці раз свой заклік: «Самуэль». Ён устаў і пайшоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Элі зразумеў, што гэта Пан кліча хлопца, і сказаў Элі Самуэлю: «Ідзі спаць, а калі зноў цябе пакліча, адкажы: Кажы, Пане, бо слухае слуга твой». Пайшоў Самуэль і лёг спаць на сваім месцы. Прыйшоў Пан і стаў і паклікаў, як перад гэтым: «Самуэль, Самуэль». Самуэль адказаў: «Кажы, бо слухае слуга твой». Самуэль рос, а Пан быў з ім. Не дазволіў Самуэль ніводнаму яго слову ўпасці на зямлю. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Я цвёрда спадзяваўся на Пана, і Ён схіліўся нада мною і пачуў мой крык, і паклаў мае вусны новую песню, спеў хвалы нашаму Богу. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Ахвяры, прынашэння Ты не пажадаў, але Ты адкрыў мне вушы. Усеспаленне, ахвяры за грэх Ты не патрабуеш. Тады сказаў я: «Вось іду». Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. У пачатку кнігі напісана пра мяне: Я пажадаў спаўняць Тваю волю, і Твае законы жывуць у сэрцы маім. Я абвяшчаў Тваю справядлівасць на вялікім сходзе і не закрываў вуснаў сваіх. Ты гэта ведаеш, о Пане. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцян. Браты, цела ж не для распусты, але для Пана, і Пан для цела. Бог уваскрасіў Пана, уваскрасіць і нас сілаю сваёй. Хіба не ведаеце, што целы вашыя – гэта часткі Хрыстовыя? А той, хто злучаецца з Панам, становіцца адным духам з ім. Уцякайце ад распусты. Усялякі грэх, які чыніць чалавек, ёсць па-за целам, а распуснік грашыць супраць уласнага цела. Ці не ведаеце, што целы вашыя – гэта святыня Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім? Бо вы куплены за вялікую цану, таму слаўце Бога ў целе вашым. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, Алілуя. Знайшлі Месію, гэта значыць Хрыста. Ласка і праўда сталіся праз Яго. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час стаяў Ян Хрысціцель і двое з вучняў ягоных, і калі ўбачыў Езуса, які ішоў, сказаў: «Вось Ягнё Божае». І пачулі двое вучняў яго, што ён сказаў. І пайшлі за Езусам. А Езус, азірнуўшыся і ўбачыўшы, што яны ідуць за ім, сказаў: «Чаго шукаеце?» Яны сказалі яму: «Раббі, што азначае настаўнік, дзе жывеш?» Ён сказаў ім: «Ідзіце і ўбачыце». Яны пайшлі і ўбачылі, дзе ён жыве, і засталіся ў яго ў гэты дзень. Было ж каля 10-й гадзіны. Андрэй, брат Сымона Пятра, быў адным з двух, якія пачулі ад Яна пра Езуса і пайшлі за ім. Знайшоў ён спачатку брата свайго Сымона і кажа яму: «Мы знайшлі Месію, гэта значыць Хрыста». І ён прывёў яго да Езуса. Езус, глянуўшы на яго, сказаў: «Ты, Сымон, сын Яна, ты будзеш названы Кефас, што азначае Пётр, скала». Гэта слова Пана. Сёння у Святой Евангеліі мы пачулі вельмі прыгожыя такія адносіны, якія ёсць сапраўды ў нашым жыцці, бо маем Яна Хрысціцеля, двое яго вучняў, а таксама Езуса, пра якога сёння Евангелія гаворыць настаўнік. Ты, раббі, настаўнік. І так, гледзячы на гэтыя словы, так задумаўся. Сапраўды, ў нашым жыцці трэба быць часамі і настаўнікам, але наколькі важна, і гэта трэба сабе ўсвядоміць, што мы ўвесь час усё ж такі застаемся вучнямі. Канешне, хутка і так можа нават і прызвычаемся, што мы любім камандаваць, мы ведаем найлепей, што зрабіць у жыцці. Але сёння Езус Хрыстус нам проста гаворыць, што ўсё ж такі мы маем праз усё наше жыццё быць вучнямі. Быць вучнямі, але таксама найсці добрага настаўніка. Гэтыя двое вучняў, пра якіх гаворыць Евангелие, спачатку нашлі святога Яна Хрысціцеля, які, напэўна, іх шмат чаго навучыў, які, напэўна, хацеў як найбольш добра, але таксама, наканец, як такі добры настаўнік, паказаў, што яны яшчэ чагосьці большага патрабуюць, і па гэтаму паказаў ім Езуса. І так, гледзячы на наше жыццё, таксама мушу усвядоміць, а які я вучань, і якога я настаўніка шукаю. Ну бо найчасцей так бывае, што настаўнік можа быць, гэта найчасцей, тэлефон, інтэрнэт, у якога мы шукаем, але чы ўсё ж такі мы імкнемся да Езуса і ў Слове Божым шукаем адказу на вельмі шмат пытанняў у нашым жыцці. Чы таксама, чы прыходжу і таксама раюся у кагосьці, хто можа старэйшы, хто больш дасведчаны, што маю зрабіць у сваім жыцці. Так памятаю, так вельмі часта гэта здараецца, што так уже ў маладым узросце хтосьці прыходзіць і, можа, па такім больш хочуць пачуць такую падтрымку і кажуць: «Слухай, бо уже бацькі уже надаелі троху, бо я такі уже дарослы, я ўжо патрабую трошку іншага духоўнага жыцця. Ведае ксёндз, мне так добра прыйсці сабе, знайсці хвілінку, без розніцы, чы гэта будні, чы што, сесці ў лаўку, так 5 минут сабе спакойна пасядзець. І мне гэтага хапае, бо я тады знаходжу Бога». Ну, то гавару так: «Добра, маладзец, што так чыніш». І нават бачна ў такога маладога чалавека адразу усмешку, што наконец-то хтось яго падтрымаў. Але да гэтага адразу так вельмі часта дадаю альбо дадаецца в нашых такіх штодзённых размовах: «Але паглядзі з іншага боку». Бо ўсё ж такі, так, напрыклад, як прыйдзеш у магазин і пройдзеш каля прылаўкаў, шмат прадуктаў, шмат рэчаў, шмат ежы, але толькі паходзіш і з пустым кошыкам вернешся дадому. Чы ты насыціўся? Чи твая прага, якую меў у сэрцы, альбо такая нават простае прагненне з'есці чагосьці добрага, чы гэтая прага ў тваім сэрцы насыцілася? Не. І поэтому так ёсць і з касцёлам. Калі прыходзіцца у касцёл, то таксама трэба насыціцца у такім сэнсе духоўным. Поэтому ёсць споведзь, каб больш у паўнаце ў Божай ласцы жыць. Таксама прыступаецца да святой камуніі, каб таксама з Езусам атрымаць гэты духоўны спажытак, які вельмі важны. І тады можна гаварыць, што чалавек тады поўны в такім сэнсе духоўным, што ён можа, дзякуючы гэтаму, што атрымаў паўнату ласк, можа ісці далей. І сапраўды, так бачна, што чалавек заўсёды задумаецца. Але таксама у таком сэнсе далей гавару, але паглядзі таксама, паявяцца ў цябе і дзеці. Ты таксама павінен будзеш стаць прыкладам для іх. І хто ж, як не ты, завядзе ў касцёл, пакажа, як трэба маліцца, як трэба сябе паводзіць, дзе ёсць Езус Хрыстус, дзе іншыя рэчы. І сапраўды, тады так гэты чалавек задумваецца над сваім жыццём і задумваецца сапраўды, чы толькі гэтага 5 хвілін пасядзець у такой цішыні хапае, чы трэба чагосьці большага. Таксама, гледзячы на сваё жыццё, таксама мушу усведамляць, як святар таксама з'яўляюся вучнем і ўвесь час вучуся. І такую з апошніх попросту такіх апавяданняў прачытаў, такое апавяданне з жыцця, як успамінаў адзін святар, дзе ён, жывучы такой на вёсцы, больш там фермераў, і ў сувязі з гэтай эпідэміяй шмат, так мала людзей пачало хадзіць, і ўрэшце рэшт толькі адзін фермер прыходзіў кожны дзень верна на святую імшу. І гэты святар так думае: ну, чаго ён будзе хадзіць кожны дзень? Можа, для яго гэта незручна, і так падышоў да яго параіцца. Слухай, чы варта рабіць гэтую імшу кожны дзень, каб ты спецыяльна хадзіў? А гэты фермер адказвае: ну, слухай, ксёндз, я то так прывыкшы, як выходжу з раніцы карміць курэй, як хоць адна прыйдзе, ну то я яе не оставляю галоднай, але таксама дам зерня, каб яна паела. Ну то ксёндз зразумеў, што трэба ўсё ж такі імшу рабіць, і на наступны дзень думае: пастараюся, яшчэ лепшую зраблю. І зраблю такую самую урачыстую, казанне такое гадзіннае, добрае. І так, наконец, такі поўны радасці падходзіць да гэтага фермера і пытаецца: ну як, спадабалася табе сённяшняя імша? Так пастараўся, бо ты мне ўсвядоміў, што яна патрэбная. Гэты фермер такі злы сядзіць, кажа: слухай, ксёндз, але я табе хіба да канца не расказаў. Калі я гэтую курыцу кармлю, то я толькі жменьку сыплю, а не цэлае вядро. І поэтому, можа быць, у нашым жыцці таксама, як святар, таксама мусім вучыцца, глядзець, чаго патрабуюць тыя людзі, да якіх пасланы у такім сваім штодзённым душпастырскім жыцці. Але найважнейшае, і што трэба ўсвядоміць, што ўсё ж такі галоўным нашым настаўнікам ёсць Езус Хрыстус, да якога прыходзім і у якога шукаем адказы на тыя пытанні, якія найбольш нас турбуюць. Кожны дзень ёсць выстаўленне Найсвяцейшага Сакрамента, ёсць магчымасць, каб прыйсці, каб памаліцца, каб адароўваць Езуса Хрыста, каб папрасіць у нашых інтэнцыях. Заўсёды стаіць на алтары і чакае, каб прыйсці да Яго і аддаць Яму ўсе справы. Але часамі так вельмі часта ўсведамляю, калі так гляжу і малюся, як гэта вельмі часта бывае, што гэтага Езуса, які мае нас вучыць, мы трошку амінаем. Вельмі часта, не толькі тут, але і ў іншых месцах з'яўляюся сведкам, калі, ну, можа, не ведаюць людзі, але перад каждой фігурай паклоняцца, памоляцца, але чамусьці тут, ані пераходзячы на іншы бок, а ніхто не ўкленчыць, ані перажагнаецца, але тут стаіць сам Езус. Самы найважнейшы госць, які самы найважнейшы той, хто тут павінен быць у нашым жыцці. І сёння, хіба так гледзячы на Евангелію, Трэба яшчэ раз за Янам Хрысціцелем паўтарыць гэтыя словы, бо Ян Хрысціцель, можна так сказаць, пазнаёміў сваіх вучняў з Езусам Хрыстом. І сёння такая хіба таксама магчымасць, каб яшчэ раз пазнаёміць. Тут Пан Езус. Гэта Пан Езус, жывы і праўдзівы, які прыйшоў нас бавіць, які заўсёды з любоўю да нас падыходзіць, які хоча, каб мы папросту жылі ў радасці, у шчасці. І поэтому, прыходзячы яшчэ раз у святыню, дзе, бо сёння вучні пытаюцца: «А дзе ты жывеш?» Прыходзячы ў святыню, трэба сапраўды ўсвядоміць, што прыходжу да Езуса і яму аддаць усё сваё жыццё. Дзякую. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў. Узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны Касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелле Хрыста ў свеце, вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, асаблівым чынам з нашай парафіі, за лекараў, за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Альвіру ў дзень нараджэння, просячы здароўя, Божага благаслаўлення і патрэбных ласкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб новы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі вернымі Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові уласным прыкладам. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 158. Любы, любы, Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане. Вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арканёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, о добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 166. Ісус Христос, ясний Богу, Богу слава на вершинах і усе землі. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Утрачом а усю зямлю прославцю прийшла. Глорія, глорія, in excelsis Deo. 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 Молімся. Пане наш Божа, напоўні нас духам Тваёй любові, і ў сваёй дабрыні з'яднай усіх, каго Ты пасяліў адным хлебам нябесным, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Об'яви душпастерські, друга неділя звичайная. 21 студзеня ў чацвер успамін святой Агнешкі, Панны і мучаніцы. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны. Гэта перадусім малітва і благаслаўленне сем'яў, асвячэнне дамоў і кватэр, а таксама магчымасць размовы са святаром. Падчас адведзінаў стол павінен быць засланы белым абрусом, на ім крыж, свечка, Біблія, асвечаная вада. Запісвацца можна ў святароў у закрыстыі. Калядныя адведзіны будуць трываць досыць доўга, так што тут спяшаць не трэба. У сувязі з гэтай пандэміяй мы так шмат і асоб не прымаем на адзін дзень. З 21 по 29 студзеня будзе адпраўляцца навенна перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, айца-заснавальніка нашага ордэна, святога Міхала Арханёла. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраменце у інтэнцыі нашай радзімы. У чацвер, суботу і ў нядзелю ад 14 да 19 гадзін. Іншыя дні тыдня ад 14 да 21. Дзякуем усім за ахвяраванне на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную. Дзякуем пані Вользе, што прыходзіць спяваць і гуляць. Міністрантам за прыбіранне капліцы, таксама тым, хто адснежвае тэрыторыю вакол капліцы, і тым, хто дзяжурыць па панядзелках і аўторках. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку Маці Божай Ружанцовай, а таксама за Альвіру з нагоды дня народзінаў. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі.